Працаваць з дакладным алгарытмам і ў камандзе – вось галоўны навык, які атрымалі ўрачы і акушэры вобласці падчас гуманітарнага праекта «Першасная рэанімацыя нованароджаных», які ладзіўся ў Магілёўскай абласной дзіцячай бальніцы. Амерыканскія калегі прыехалі на Магілёўшыну, каб пазнаёміцца з сістэмай аховы здароўя дзяцей ў вобласці і павысіць практычныя навыкі нашых урачоў. За 5 дзён у стацыянары прайшлі навучанне тэарэтычнае і практычнае 120 неанатолагаў, рэаніматолагаў, акушэрак, медсясцёр, урачоў, інтэрнаў з радзільных дамоў і аддзяленню ў вобласці. Гэтыя установы атрымаюць неабходнае абсталяванне для рэанімацыі немаўлят і трэнінгу. Сума гэтага праекта амаль 300 мільёнаў беларускіх рублёў. Мы приехали в эту больницу со специальной программой, разработанной для докторов, акушерок, медсестер. Мы считаем, что они должны знать, если рождается ребенок в тяжелом состоянии, что им делать, когда им делать и в какой последовательности. Все люди, которые прибыли сегодня на тренинг, обучатся определенной информации, определенным техникам, и они потом уже будут обучать людей вокруг них.